Знайсці сабе чацверанога сябра можна будзе падчас дабрачыннай акцыі «Падары ім шанс». Яна адбудзецца 3 лістапада ў Гомельскім гарадскім цэнтры культуры. Мерапрыемства ў дапамогу бяздомным жывёлам пройдзе ў 13 раз. Сёлета новых гаспадароў будуць чакаць каля 80 катоў і сабак, якія зараз знаходзяцца пад апекай валанцёрскага руху. Усе яны агледжаны ветэрынарам і прышчэплены. Дарослыя жывёлы стэрылізаваныя. Каб пакінуць акцію з новым гадаванцам, спатрэбіцца пашпарт і спецыяльная пераносная прылада для кота ці нашыйнік для сабакі. Падчас мерапрыемства ў фае ГЦК будуць дзяжурыць ветэрынарныя ўрачы. У палатку дапамога жывёлам можна прынесці корм і лекі. Здымкі тэматычнай фотасушкі пазнаёмяць з жывёлами, якія таксама шукаюць дом, але не прымаюць удзел у акцыі. Сразу хочу немножечко сделать такую ремарку, что акция специально только для этих животных. Приносить животных на устройство со стороны нельзя. Я понимаю, что проблема существует бездомных животных. И животных бездомных очень много и под подъездами, и в частных секторах. Но приносить на акцию животных нельзя, так как в акции принимают участие животные, которые уже прошли карантин, которые привиты от бешенства, стерилизованы. И животных на акции будет больше 80. Поэтому, дорогие гомельчане, поймите и простите, но эта акция специально для животных с передержек. Падтрымаюць дабрачынную акцыю творчыя калектывы горада. Мерапрыемства пачнецца о 12 гадзіне. Жадаючыя аказаць дапамогу могуць звярнуцца да кіраўніка дабрачыннага руху па нумары тэлефона, які зараз на экране.